Нас не 10, не 100. Лік, напэўна, ўжо на мільёны. Гэтак цяжка акрэсліць свой стан, хоць нязменны, бадай, гэты стан, да самага нашага скону. Па-над межамі, па-за сістэмай і супраць агульнай маралі. Мы, прынамсі, не хлусім самыя сабе. Зрэшты, іншым таксама не сталі. Мы абралі праклёны і кпіны замест зайздрасці ссучай. Мы чужыя паўсюль, а найперш на радзіме. Хай ужо і чужой, але ўсё яшчэ балючы. Нашы сохлыя рукі і рвуцца ланцугі, нібы павуцінне. Неба здольныя ўбачыць усе, нават з гною павыдзіраўшы лычы свае свінні. Дык чаго ж тады нас вінаваціць у празе давольнага неба, замест прагі да танных відовішчаў і смаку рабскага хлебу? Мы пачынаецца засэнсаванне ўласнага «я». Всё астатняе – быдла. Бачыць вочы пустыя, слухаць словы пустыя – абрыдла. Нас учора болей няма, а заўтра ніколі не будзе. Толькі тут і цяпер, і заўсёды. Апошні глыток на поўныя грудзі. Кожны момант напятай струною вось-вось абаравецца. Няма сэнсу хавацца ад іншых, калі ад сябе нікуды не падзецца. Кожны сам абірае свой шлях, іншым шлях гэты не запаскудзіць. Мы нікому ўжо не належым. Нас для іншых няма. Мы свабодныя людзі.